Прывітанне, мой маленькі дружа. З табой на сувязі самы бібліятэчны кут гародні, біблік. Сёння мы з табой будзем гаварыць зноў пра лекавыя расліны. Гэтая зёлка зацвітае на святога Яна, на купалле. Таму нашы продкі называлі яе святаяннік, святаянскае зелле. У старажытных лекавых даведніках святаяннік прыгадваецца вельмі часта, бо лекары мінулага сцвярджалі, як без мукі нельга спячы хлеб, так без святаянніку нельга лячыць многія хваробы людзей і жывёлаў. Ты ведаеш гэтую расліну пад назвай зверабой, бо яе надземныя часткі могуць атруціць хатніх жывёлаў, авечкі, козы, коні, асабліва маладняк белай масці, каровы. Гэтую зёлку яшчэ называюць дзюраўцам, бо на пялёстках кветак і лісціках шмат дробных кропак, якія, калі паглядзець праз лісцік на сонца, ствараюць эфект прадзіраўленага ліста. Нашыя продкі лічылі святаяннік цудадзейнай раслінай. Часта у вёсках, набіваючы дзецям сеннікі сенам ці саломай, абавязкова дадавалі ў іх сушаны чабор, каб сніліся салодкія сны, і святаяннік, каб, дзякуючы водару гэтай расліны, дзіця не палохалася падчас сну. Святаяннік у якасці лекаў прымянялі не толькі беларусы, а яшчэ ў старажытнай Грэцыі, у Рыме. Пра яго пісалі Гіпакрат і Авіцэна. За лекавыя ўласцівасці святаяннік называлі раслінаю ад 99 хваробаў. Без святаянніку не абыходзіўся практычна ніводзін лекавы збор. Авіцэна, дарэчы, пісаў, што калі пець зверабой 40 дзён запар, то можна вылечыць запаленне седалішнага нерва. А яшчэ у народзе можна сустрэць такую назву Іванава кроў. У гэтым годзе якраз летняе сонцастаянне прыпадае на 20 чэрвеня, і я, біблік, раю табе з'ездзіць за горад і сабраць гэтую таямнічую зёлку святаяннік, каб восеньскімі і зімнімі вечарамі прыгатаваць незвычайную магічную гарбату святаяннікавую. На гэтым, мой маленькі дружа, я развітаюся з табой. Сустрэнемся на наступным тыдні. Падпісвайцеся на наш канал, цісніце падабайкі, пішыце каментары, шукайце нас у Інстаграм.